ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброго ранку. Як настрой? Ніхто яшчэ не прачнуўся? Тады давайте робіть гэта разом. У нас есть цудоўны способ. Спочатку потягніцеся. А потым усміхніцеся. Ой, хтосьці ўсё роўна пазяхае. Тады давайте паўторым наше практыкаванне яшчэ раз і ў больш хуткім тэмпе. Подтягиваемся. І усміхаемся. О, здорово! Усе наши глядачи забыліся на сон і усміхаюцца. І ва ўсіх зараз цудоўны настрой. А гэта значыць, што мы можам адправіцца ў падарожжа. Якое, Кася? Чому ти нікого не попередила? Падрыхтавацца трэба. Нічога рыхтаваць не трэба. І нават выходзіць з пакоя не спатрэбіцца. Мы будем подорожничать по покою? Хіба Кася можа прапанаваць такое простае падарожжа? Кася не може. Я запрашаю вас наведаць самыя незвычайныя музеі свету. Віртуальна? Менавіта так. Сядайце зручней, падарожжа пачынаецца. І куди ми відправимося спочатку? У подводное царство. Ой, так ми ж будемо мокрими. Не хвалюйтеся. Кася не дазволіць нікому намочыцца. А напэўна, у такі музей пускаюць толькі тых, хто цудоўна ўмее плаваць. Гэта зусім не абавязкова. А як же ми тоді опинемося у подводному царстві? З дапамогай аквалангаў. Ой, не дзіцячая гэта справа. Без панікі. Нам спатрэбяцца віртуальныя аквалангі. Докладнее наша фантазія. Менавіта так. Можете на хвілінку заплюшчыць вочки і уявіць, што вы апранаеце акваланг. І робіце гэта быццам бывалыя дайверы. Ага. Усе ведаюць, хто гэта такія? Гэта аматары падводных падарожжаў. Уявіце, што і мы з вами зараз у такіх цудоўных касцюмчыках адпраўляемся вандраваць па вялікім акіяне. Ой, а вода там теплая? Не хвалюйцеся, не змерзнем. І куди ми накіроўваемся? Да берагоў Мексікі. Там, на дне Карыбскага мора, знаходзіцца падводны музей. Усе наведвальнікі павінны апусціцца на глыбіню 10 метраў з аквалангам. А ўсё для таго, каб паглядзець экспазіцыю пад назвай «Ціхая эвалюцыя». І показує яна, як змянялося життя чоловіка від старожитності до наших дзён. А колькі экспанатаў у такім музеі? Больш за 400. Ух ты! Завіснуть можна надовго. Прапаную зараз плавна падняцца на паверхню, каб паглядзець яшчэ адзін мультфільм. А зараз прапаную пераляцець у другі куток свету. І ў які? У Японію. Напевно, ти запросиш нас у яшчэ які-небудзь незвичайний музей. Менавіта так. І гэта музей сняжынак. Якія зараз сняжинки? Нам їх ще чекать ды чекать. А ў японскім музеі сняжынкамі можна палюбавацца у любы дзень. Усе ведаюць, што сняжынкі – гэта шасцівугольнікі. Але ні адна з іх сваім малюнкам не падобна на другую. А чому сняжинки у музеї не растають? Таму што сам музей знаходзіцца ў лядовых пячорах. І на яго сценах вісяць фотаздымкі самых незвычайных сняжынак. А ўсе цікаўныя могуць прачытаць інфармацыю пра кожную сняжынку тут жа побач. Можна сказаць, што ў кожнай сняжынкі ў музеі ёсць свой пашпарт. Менавіта так. Ой, мне нават холодна стала. Тады давайте адправімся ў падарожжа куды-небудзь у цёплае месца. Прапаную трошкі парухацца, а яшчэ лепш патанцаваць. І дзеля гэтага мы таксама адправімся ў музей. Менавіта так. Накіроўваемся ў сталіцу Швецыі Стакгольм. Гэта туды, дзе жыве ўсім вядомы Карлсон? І яшчэ там ёсць вельмі цікавы музей танца. Тут можна знайсці і маскі, і касцюмы, і афішы. І даведацца шмат цікавага з гісторыі танца. А яшчэ паглядзець жывыя выступленні. І разам з артыстамі выканаць танцы народаў свету. Сябры, уставайце са сваіх канапаў і пачынайце танцаваць. Выконвайце танец, які вам больш падабаецца. Давайте запросім танцаваць і герояў любімага мультфільма.
здорово мы потанцевали. Ага, і самі не зауважили, як обляцелі вакол зямлі. І пры гэтым наведалі незвычайныя музеі свету. Сябры, а калі б мы адчынілі музей да праранка, якія б экспанаты ў ім можна было паглядзець? Наприклад, комп'ютер Лесіка. Правильно, ты до яго прыклейваешся і адчапіцца забываешся. Просто цікаўлюся ўсім навуковым і незвычайным. Камп'ютар мне для працы патрэбен. І некаторы час ён пабудзе нашым экспанатам. А я перадам вось гэта. Для музея да праранка. Правильно. Кася сапраўдная модніца. У яе цэлая калекцыя розных хустачак і капялюшыкаў. Насточка, а ты што перадаш музею? Ой, я нават не ведаю. Дапамажыце, калі ласка. Сябры, падкажыце, калі ласка, які экспанат можа перадаць Насточка ў музей праграмы? Вы так лічыце? А што, цікава. Усе гледачы нашы старыя знаёмыя і самыя лепшыя сябры. Таму столькі варыянтаў прапанавалі. І яны ведаюць, што я займаюсь музыкай і вакалам. Таму і прапанавалі падараваць музею запіс тваіх спеваў. А яшчэ лепш паспяваць разам. Я вельмі люблю спяваць і магу навучыць спевам усіх. А мяне навучы іграць на піяніна. Кася, ты ж умееш. Умею, але мне хочацца рабіць гэта яшчэ лепш. Каб добра іграць на музычным інструменце, патрэбна ўседлівасць. Ой. А ты, Кася, і хвіліны на месцы не можаш утрымацца. Калі справа цікавая, я магу і гадзінамі завісаць. А калі ў мяне будзе такая цудоўная настаўніца, стану музыкантам-віртуозам, вось. Галоўнае, на астатнія заняткі і абавязкі не забывацца. А каб усё паспяваць, мне, напрыклад, дапамагае распарадак дня. А ў вас такі ёсць? Лесік, оказывается, распарадкам дня многія карыстаюцца. А яшчэ я ведаю, што ў гэтых распарадках першым пунктам. Вядома, праграма «Добраранак». Правильно! Хто яе паглядзіць, на ўвесь дзень атрымае порцыю добрага настрою. А каб настрой быў яшчэ лепшы, давайте разам паглядзім любімы мультфільм. Сябры, надышоў час развітвацца. Добрага ўсім дня і новых адкрыццяў. І да хуткай сустрэчы. Як заўсёды зранку. У нашым добраранку!